сябры, дорогие святары, консекрованные особы, семьи, молодь, дети, близкие моему серцу верники Гродзенской диецезии, а так само браты и сестры з усіх кутков нашої любої Білорусі. Я з усього серця запрошую вас прийняти уділ у штогадових адпустових урочистостях у Тракелях, які відбудуться у гэтым годзе 11 і 12 ліпеня. Гэта асаблівае месца Марыйнай санктуарыі ў Тракелях. Ужо многія пакаленні яднае вернікам, што прыходзяць да Маці Божай з падзякай, з малітвай і з надзеяй. Сёлета нас будзе суправажаць юбілейны дэвіз «Пілігрыма надзеі», а нашай малітве, нашаму роздуму, сустрэчы з Христом будзе, як заўсёды, дапамагаць Марыя, Маці надзеі. У суботу, 12 ліпеня, о гадзіне 10, мы збярэмся на цэнтральную святую імшу, якую узначаліць апостольскі нунцый Беларусі, арцыбіскуп Ініцый. Гэта будзе асаблівы момант нашай еднасці з паўсюдным касцёлам і са святым айцом. Шчыра запрашаю ўсіх, не толькі на літургію, але і на супольную пілігрымку, малітву, наше духовное обновление. Дорогие мои Тракелі, гэта месца, дзе можна зноў і зноў адчуць супакой у сэрцы, аднавіць сілы і з надзеяй даверыць сябе Богу праз Марыю, яго найсвяцейшую Маці. Прыбывайце здалёк і зблізку, пешу, на роварах ці аўтобусах. Прыходзьце да Марыі з малітвамі, якія носіце ў сваіх сэрцах, за сем'і, за дзяцей, за хворых, за старэйшых таксама, за паяднанне у супакой у нашым свеце. Марыя, Маці надзеі, нясе кожнага, чакае кожнага з нас. З сэрца усім вам благаслаўляю і да сустрэчы у Тракелях.